що, то покладіся, апошній шанс. Угу, поспробую. А ти мені колиханку приспівай. Ой, ну добре. Ну, давай. Збігли зайки усё у лясы, Ой. у клептушек голосы. Ой. Их буслы у гнездо сховали свои долгие носы. Ой. Баю-бай, Ой. баю-бай, лошаняты Ой, закрывай. не отрымливается. Эх ты, усё пропало. Так, что где пропало? Добрый вечер. Привитание, Нестор. Салют. Ну, рассказывайте, что у вас не отрыбливается? Ну, гэта у топа не атрымліваецца, ніякі ён не мядзведь. Что? Так, а чаму ты так кажаш? І вушы, і нос, і лапкі ў яго мядзвежыя. Але ж сапраўдныя мядзведзі зараз у спячцы. Апошні дзень зімы застаўся, а топа ўсё не спіць і не спіць. Не сплю. Эх, не хочется мне чамусьці. Нестор, что со мной? Может, я сапраўды нейкі няправільны мядзведь? Ну, вы і придумали. Топа мушу цябе супакоіць, усё з табой добра. Ага, добра. А чаму ж ён тады не ў бярлозе? Ну, таму што Топа ён незвычайны мядзведзік. Ён жыве ў калыханцы, ён адзіны такі ва ўсім свеце. Яму тут добра, цёпла, і таму яму не трэба спаць усю зіму. Чуў, Тёмачка? Вось якія, оказывается, адзіны і непаўторны. Толькі не вельмі задавайся. А чаму ж мне не позадавацца? Усе астатнія мядзведзі зараз дрыхнуць, і толькі я адзін ва ўсім свеце. Не! Ха-ха! Здорово! Стоп, гэтага я не гаварыў. Як? Ты ж толькі што? Я толькі сказаў, што ты адзіны калыханачны мядзведзік, і гэта праўда. А тое, што толькі ты не спіш зімой, гэтага я не казаў. Бррр! Нічога не разумею. Нестор, ты мяне заблытаў. Імя не, хіба ёсць яшчэ мядзведзі, якія зімой не спяць? Ну, вядома, там, дзе не бывае маразоў, не бывае зімняй спячкі ў мядзведзяў. Зусім. Гэта дзе такое? У цёплых краінах бліжэй да экватара. Ежа там хапае круглы год, і таму там нікому не трэба засынаць. Вось чаму нашы мядзведзі спяць. Чакаюць, пакуль скончыцца галодны час. Правильно. Тады выходзіць, што на поўначы, дзе амаль заўсёды снег, мядзведзі ніколі не прачынаюцца. І праўда. Нестор, няўжо яны круглы год спяць? Не, сябры мои. Справа ў тым, што на поўначы жывуць незвычайныя мядзведзі. Таксама незвычайныя? А я думаў, толькі я. Топачка, ну кожны чымсьці асаблівы, і палярныя мядзведзі таксама. Яны так палюбілі снягі і маразы, што навучыліся абыходзіцца без зімовай спячкі. А дзе ж яны ежу знаходзяць? На поўначы пад снягамі і льдамі хаваецца цэлы акіян. У ім жыве шмат рыбы, і таму ежы там знойдзецца заўсёды. А што, палярныя мядзведзі ўмеюць рыбку лавіць? Вядома, яны выдатныя рыбаловы, і каб іх не было бачна на белым снезе, яны носяць белае футра. Таму іх часта так і называюць белыя мядзведзі. Правільна, а свой чорны нос яны прыкрываюць лапкай, бо выдае. О, мы пра гэта ў мульціку чулі. Яны яшчэ на ільдзінах, як на брыганцінах плаваюць. Ага. А яшчэ з горак снежных увесь год катаюцца. Ага, і марожанае ядуць, калі захочуць. Усё. Я хочу да іх у госці. Яны ж не сваякі, хоць і белыя, так? Вядома, сваякі. Вось і цудоўна. Нестор, дапаможаш напісаць электронны ліст, папярэдзіць, што я прыязджаю? З задавальненнем. Так, ну, дыктуй. Так. Дорогие мои братики и сестрички. Так. Написал? Сестрички. Ёсць. Далей. Чакайте мяне ў хуткім часе да сябе у гости. У гости. Привязу вам малиновое варенье и будем разом малиновым мороженым частоваться. Частоваться. Усё? Усё. А, не-не-не, подписать трэба. А, правильно. Так, Топа з калыханкі. І яшчэ падпішы, Чома. Мне таксама захацелася да белых мядзведзяў. А ты не забоишься? Я? Не. Ну, добра. Тады бяру цябе з сабой. Тёма з калыханкі. Ёсць.
Отправил? Отправилася. Ура! Ходім збиратися. Треба ще теплі речі з собою взяти. Ходим. О, чекайте, а снежная маскировка у вас есть? Не. О, тады трэба абавязкова пашыць белыя касцюмчыкі, каб вы таксама былі незаўважныя на белым снезе. Нестора, дапаможаш? Вядома, дапамагу. А вы вітальны танец белых мядзведзяў ведаеце? Не. І як жа вы збіраецеся ехаць на поўнач? А як яго танцаваць? Ну вучы. Тады паўтарайце за мной. Усё проста. Спачатку у адзін бок. Малайцы, вось так. Поклон. Ой, клас! Зусім не складаний танець. Ты вельмі вясёлы. Так, дякую тобі, Нестор. Калі ласка. Оп. О, белые мядзведзі адказ даслалі. Ух ты, ну і які? Читай хутчэй. Чакаем. Белые мядзведзі. О, толькі зборы цур на заўтра адкладзем. Чаму? Ну, таму што зараз ужо час позні, глядзець мульцік трэба і рыхтавацца да адпачынку. Эх, ну добра. Заўтра дык заўтра. Чакайце нас, белые мядзведзі. А пакуль паглядзіце разом з намі мульчик. Ну что, Топа, ходим хутчэй зубки чистить и спать? Ходім. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да побачення, сябры. І цікавых прыгод у снах. Пакуль. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вача